Археолагаў часам называюць скарбашукальнікамі. Праўда, утоеныя ў зямлі багацці падчас раскопак сустракаюцца вельмі рэдка. Яшчэ радзей, знойдзеныя скарбы ўтрымліваюць не шараговыя вырабы з каштоўных металаў, а сапраўдныя ўзоры ювелірнага мастацтва. Адным з самых яскравых прыкладаў такога археалагічнага шчасця з'яўляецца скарб, знойдзены экспедыцыяй БДУ падчас раскопак Вішчынскага замка. На працягу 1976-1985 гадоў археалагічны атрад пад кіраўніцтвам загадчыка кафедры археалогіі, этнаграфіі і дапаможных гістарычных дысцыплін Эдуарда Міхайловіча Загарульскага вывучаў феадальны замак, узведзены на высокім беразе Дняпра ў 12 стагоддзі. Замак быў добра ўмацаваны магутнымі землянымі валамі і драўлянымі сценамі. Даследаванні паказалі, што ў замку жыў заможны чалавек са сваёй сям'ёй, вайскоўцы-дружыннікі і рамеснікі. Студэнты, раскопваючы рэшткі паселішча, знайшлі шматлікія побытавыя рэчы, прылады працы, упрыгожанні, зброю. Убачылі яны і сляды жудаснай трагедыі. У сярэдзіне 13-га стагоддзя замак не вытрымаў нападу качэўнікаў-манголаў, быў разрабаваны і спалены. Здавалася б, што магло ацалець на пажарышчы? Аднак універсітэцкім археолагам пашанцавала. Разбіраючы камяні, якія засталіся ад зруйнаванай крапасной сцяны, дзяўчыны-практыканткі натыкнуліся на бліскучы жоўты прадмет. Што гэта? Камень? Не, падвеска. Спаленыя ўмацаванні абрынуліся і збераглі самыя дарагія каштоўнасці ўладальніка замка. У зямлі больш за 700 год праляжалі амаль два дзясяткі срэбных і пазалочаных упрыгожанняў, зробленых лепшымі майстрамі – колты, падвескі, пацеркі і бранзалеты. Побач з аздабленнямі знаходзіліся шматлікія грыўны – кавалкі срэбра, якія ў тыя часы выкарыстоўваліся замест грошай. Скарб быў ледзь прысыпаны зямлёй. Яго гаспадар моцна спяшаўся, верагодна ён разлічваў у хуткім часе забраць свае багацці, але так і не змог вярнуцца. Вішчынскі скарб, адзін з самых унікальных скарбаў усходняй Еўропы, быў знойдзены ў 1979 годзе. Сёння ён зберагаецца на гістарычным факультэце БДУ, у нумізматычнай калекцыі вучэбнай лабараторыі музейнай справы.